Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час апошнім часам неяк так стабільна атрымліваецца у нас у эфіры со сваім аглядам штотыднёвым палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фридман. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Шмат чаго здарылася за час, пакуль мы з вами не бачыліся, але давайте пачнем з самых апошніх і актуальных навінаў, якія прыйшлі прынамсі з Еўропы, але я так думаю, што яны тым ці іншым чынам закранаюць не толькі краіны ЕС, не толькі ЗША, але і іншыя рэгіёны, у тым ліку і Беларусь. Гэта пагадненне, якое ўсё ж таки было падпісанае паміж ЗША і Еўросаюзам. Вось гэтыя пошліны, вось гэтыя ўсе дамоўленасці Трамп і Урсула фон дер Ляйен падпісалі гэтае пагадненне. Як яго ацэньваюць? Што пішуць у сусветнай прэсе, што кажуць еўрапейскія палітыкі, эканамісты? Ваша асабістае меркаванне з нагоды гэтага падпісання пагаднення? Ну, гэта на дадзены момант паступова становіцца тэма нумар адзін, калі вось на выхадных, напэўна, галоўнай тэмай ўсё ж таки было становішча ў сектары газа, то зараз гэтая тэма выйшла сапраўды на першае месца. Ну, яго і ацэньваюць па-рознаму, і тут, канешне, пытанне поглядаў, пытанне эканамічных і палітычных інтарэсаў, гэта ўсё у рэшце рэшт узаемасвязана. Калі мы возьмем эканамічны бок, то я тут магу спасылацца толькі на ацэнкі эканамістаў, якія зараз актыўна выказваюцца, і там выглядае прыкладна так. Ну, канешне, гэтыя тарыфы, якія ў рэшце рэшт будуць уведзены, гэта для эканамічнага развіцця еўрапейскіх краінаў не самае лепшае, гэта безумоўна дрэнна, але напэўна гэта найлепшае, чаго можна было сёння дасягнуць, бо гаворка ішла пра зусім іншыя тарыфы, чым тое, што ў рэшце рэшт атрымалася. Пытанне, якое застаецца, наколькі гэта стабільна, но сёння дамовіліся пра гэтыя тарыфы, а можа у Трампа ягоныя погляды зменяцца. Зараз падлічваюць уплыў эканамічны, ну ён у пэўным сэнсе, канешне, будзе адмоўны ад гэтых тарыфаў, но ёсць такая надзея, прынамсі тых эканамістаў, якіх я сёння ўжо, чые меркаванне я сёння ўжо паспеў пачуць, што той эканамічны ўзрост, на які ёсць спадзяванні ў еўрапейскіх краінах, што ён вось праз гэтую стабільнасць, якую дасягнулі ў стасунках са Злучанымі Штатамі, што там будуць пазітыўныя эфекты, і ў рэшце рэшт гэта будзе ўсё не так балюча і не ўсё так складана, і не ўсё вырашальна. Пытанне, якое задаецца і эканамістамі, дарэчы, і палітыкамі, а якія былі яшчэ магчымасці? Ну, можна было пайсці на гандлёвую вайну. Хутчэй за ўсё, калі б знешнепалітычныя абставіны былі іншымі і дапамога Злучаных Штатаў не была бы такой важнай зараз у дадзены момант, асабліва і ў кантэксце Украіны, перш за ўсё ў кантэксце Украіны, то можа хутчэй за ўсё адбылася бы гандлёвая вайна, і там хто ведае, хто пайшоў бы далей, хто б у рэшце рэшт перамог. Еўрапейскі бок вырашыў, што мы не ідзем зараз на нейкую гандлёвую вайну, рызыка вельмі вялікая, мы можам, канешне, паспрабаваць з Трампам у эканамічнай галіне, а што будзе, калі Трамп у адказ адмовіць Еўропе ў ваеннай дапамогі, у дапамогі ў галіне бяспекі. І тут рызыка была звыш высокай, ну і таму відавочна было прынята гэтае рашэнне, і зноў жа для Еўропы нельга яго назваць выдатным, але гэта зусім не горшае, чаго можна было дасягнуць у дадзеных абставінах. Магчыма, гэта найлепшае выйсце. Што тычыцца Злучаных Штатаў і ўвогуле ўсяго таго, як гэта можа паўплываць на далейшую гісторыю Еўропе, там ёсць шмат цікавага. Там гаворка ідзе прыватнасці пра зброю, якую еўрапейцы будуць набываць у Злучаных Штатах. Пакуль няма канкрэтыкі наконт памераў, але для Трампа гэта важна, тое, што яму падабаецца. Ну і, канешне, гэта важна таксама і для Украіны, ну і ўрэшце рэшт для еўрапейскіх краінаў, бо значная частка гэтай зброі, якая будзе набыта еўрапейцамі, ну, прынамсі, пэўная частка гэтай зброі, яна пойдзе відавочна ва Украіну, альбо будзе выкарыстоўвацца для бяспекі, уласна кажучы,
еўрапейскіх краінаў. Іншае пытанне, і тут ізноў жа для Трампа гэта такі добры і прыемная гісторыя, гэта энерганосьбіты. Бо еўрапейскі саюз пагадзіўся набываць у вялікім памеры энерганосьбіты у Злучаных Штатах, і тут Урсула фон дер Ляйен, якая і фіналізавала гэтыя перамовы з Трампам, кажа адкрытым тэкстам, тут гаворка не толькі ідзе пра тое, каб набываць у Злучаных Штатах, што можа з эканамічнага пункту гледжання зусім не найлепшы варыянт, але гэта яшчэ і стратэгічны крок, бо зараз Злучаныя Штаты павінны заняць тое месца на еўрапейскім рынку энерганосьбітаў, якую да апошняга часу, до 2022 году займала Расійская Федэрацыя. Гэта тое, чаго Трамп хацеў дамагчыся, Трамп гэта атрымаў, ну і цяпер у еўрапейцаў ёсць спадзяванні, што вось прыкладна ў такім накірунку. Мы выканалі ўсё, што гэты чалавек хацеў, усе ягоныя пажаданні, і сімвалічныя пажаданні, і канкрэтныя эканамічныя пажаданні, мы пайшлі на кампраміс з ім, мы заключылі з ім сделку, як ён гэта якраз любіць. Ну, цяпер вось спадзяванне ідзе на тое, што будзе нешта ў адказ з амерыканскага боку, што партнерства застанецца, што гэтыя ўсе гарантыі бяспекі, якія шмат у чым залежаць ад Злучаных Штатаў, што яны не будуць пустымі словамі, што будуць пастаўкі зброі, што, магчыма, будзе падтрымка Украіны дальнейшая. Ну і найбольш вялікія аптымісты нават выказваюць такое меркаванне, што праз вось гэтае пагадненне паміж Еўропай і Злучанымі Штатамі мы, магчыма, даблізіліся вось да тых самых знішчальных санкцыяў супраць Расійскай Федэрацыі, пра якія амерыканцы так шмат кажуць і якія ўсё яшчэ не рэалізаваны. Ну, я так разумею, что пошліны былі розныя для розных товараў, тому что я чытаў, что, напрыклад, для вытворцаў нямецкіх аўтамабіляў гэтае пагадненне нават выгаднае, бо на сёння да сённяшняга дня яны пошліну плацілі пры падстаўках сваіх аўтамабіляў у ЗША 27,5%, а зараз будуць плаціць 15%. Ну, то есть выгодна. Але я вярнуся да тэмы энерганосьбітаў, і тут два моманта. Вы у сваім телеграм-канале, дарэчы, раю ўсім подпісацца на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Ёсць у нас вось тут акразу спасылачка праз QR-код, можете зайсці і далучыцца. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, каб не пропускаць наши штотыднёвыя сустрэчы в эфиры со спадаром Александром. Ставьте свои падабаечки, націскайте на звоночек і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Так вось, вы ў сваім телеграм-канале, ацэньваючы вось менавіта гэты момант закупки ў ЗША энерганосьбітаў на суму 750 мільярдаў долараў, вы кажаце, што ну, для России гэта чаканы, хоць і вельмі непрыемны сігнал. Эпоха паўночных потокаў падыходзіць да конца. Але потым вы звяртаецеся, што гэта акурат такі разуменне, усведамленне прымусіць Россию как бы не ісці на пагадненне нейкія там з ЗША, там ці яшчэ там з кім пра спыненне агню, хаця бы там перемир'е ва Ўкраіне, а будуць лупіць до конца, маўляў, што ўжо губляць. Это першы момант, ці сапраўды вось так это ацэньваецца. А другі момант, вось гэты пераход з расійскага, ну то есть злязання з расійскай нафтава-газавай іглы, як это ўспрымаецца вось у гэтых краінах, якія так за гэту іглу біліся, там Венгрыя, Словакія, там вось гэтыя вот усе астатнія. Ну, я пачну з апошняга. Яны маўчаць, гэтыя тыя ж самыя краіны, там пока няма нейкіх каментароў, бо ізноў жа, калі пачаць тут разважаць на гэтую тэму, то могуць быць сур'ёзныя праблемы, бо і тая ж Словакія, а перш за ўсё Венгрыя, гэта тыя краіны, якія арыентуюцца, так бы мовіць, у два бакі, нават у 3 альбо 4 бакі. Вось калі мы возьмем Венгрыю, іх добрыя стасункі з Кітаем, яны іх таксама вельмі актыўна пашыраюць, і ад гэтага вектара яны адмаўляцца не жадаюць. Адначасова тая ж Венгрыя хацела б набываць, атрымліваць па магчымасці танныя энерганосьбіты з Расіі. Таму гэтая рыторыка таго ж Орбана, яна галоўным чынам прагматычная, каб нешта атрымаць. Ну і, канешне, ён і ўнутрыпалітычныя дывідэнды шукае. З іншага боку, пытанне, каб сысці з еўразвяза, парваць з еўрапейцамі, тут гэтае пытанне ўвогуле не паўстае.
То бок Орбан крытыкуе, сыходзіць не збіраецца. Ну і што тычыцца Злучаных Штатаў, гэта канешне ягоны велізарны капітал, асабістыя стасункі з Трампам. І тут крытыкаваць нешта або выказвацца ў такой сітуацыі, ну не самае лепшае, лепш прамаўчаць, бо калі пачнеш разважаць, то можаш кагосьці пакруціць. Я яшчэ на адзін крок вярнуся, я зараз падайду да энерганосьбітаў. Што тычыцца нямецкага аўтапрама, ну канешне 15% гэта куды лепш, чым амаль 30, гэта ўсё так, але горш, чым 10. Так што каб тут і далей, каб тут падсумаваць, тое, што ўводзяцца тарыфы, і тое, што Еўропа фактычна пагаджаецца гуляць па правілам Трампа. Трамп сваёй мэты дасягнуў. Гэта для еўрапейцаў вельмі цяжкае рашэнне, на якое ідуць не праз эканамічныя нейкія пытанні, а праз палітычныя. Тут бок гэта ўзважнае рашэнне. Тут паглядзелі, што будзе, калі мы будзем далей змагацца са Злучанымі Штатамі, калі мы пачнем сапраўды гандлёвую вайну. І вось можна, канешне, пачаць гандлёвую вайну і ўрэшце рэшт яе перамагчы ў гэтай вайне. Менавіта на гэта ставіць і Кітай. Яны не ідуць пакуль на такія дамоўленасці, яны больш усё ж такі з механізмамі ціска працуюць у перамовах са Злучанымі Штатамі. Еўрапейцы сябе сёння гэта дазволіць не могуць. То бок не самае лепшае пагадненне, але напэўна лепшае, што можна было ў сённяшніх умовах дасягнуць. Цяпер што тычыцца Расійскай Федэрацыі. Калі паглядзець на выказванне расійскага кіраўніцтва, і, дарэчы, на рэакцыю на гэтае пагадненне паміж еўрапейцамі і Трампам, ну там відавочнае расчараванне, там нават істэрычныя воклічы з боку таго ж Мядзведзева, да яго прызвычаіліся, канешне, але ўсё ж такі яны выходзяць паступова нават у ягоным выпадку на якасна новы ўзровень. Што гэта азначае для Расіі? Спадзяванне на тое, што вайна ва ўкраіне скончыцца на умовах Расіі, што Расія здолее навязаць свае умовы захаду, а потым усё пачнецца, як было і раней, то бок расійскія энерганосьбіты і іншае, яна прысутнічала. Колькі разоў падчас ужо з 22-го года Путін падкрэсліваў, што Расія гатовая пастаўляць і гэта. А што тычыцца Паўночны поток-2, дык можам адрамантаваць. А ёсць яшчэ Паўночны поток-1, і у нас ёсць усе магчымасці. То бок Расія дэманстравала гэтае сваё жаданне і далей, а яны ж часткова і па-ранейшаму пастаўляюць, но яны жадалі б вярнуцца да таго становішча, якое было ў 22-м годзе, і надалей шмат зарабляць на гэтых энерганосьбітаў, якія яны пастаўлялі ў Еўропу. Яны ж зарабляюць, вядома, з Індыі і з Кітаем, але гэта зусім іншы ўзровень. Тут прыходзяць апошнім часам адкрытыя сігналы, і гэты апошні пакет санкцыяў, і зараз вось гэтыя дамоўленасці са Злучанымі Штатамі, еўрапейскія дамоўленасці, што для расійскіх энерганосьбітаў, што расійскія энерганосьбіты, скажу інакш, гэта ўжо мінулае Еўропы, што вось вяртанне да таго, як было ў 22-м годзе, не будзе. Вось гэты праект, які мусіраваўся пэўны час у прэсе, што нібыта амерыканцы жадаюць купіць гэтую трубу Паўночны поток-2, кантраляваць яе, і расійскі газ будзе праз гэтую трубу ісці надалей у Еўропу, перш за ўсё ў Германію. Няма ўжо больш у публічным дыскурсе гэтага праекта. Гэта гісторыя скончылася, і мы не ведаем, у якой ступені яна ўвогуле рэалістычна разглядалася, но дадзены момант яе няма. То бок Расіі паказалі, гэтага вяртання не будзе. Не будзе таго, чаго вы жадаеце. Ну калі Еўропа дае вось гэты сігнал, што мы арыентуемся зусім у іншы бок, мы не разглядаем магчымасцяў вяртацца да таго, чаго вам хочацца ў Расіі, ну гэта можа Расію толькі дадаткова, канешне, падсцягнуць. То бок калі ўвогуле улічваць, я тут досыць скептычны, што яны раней дзейнічалі з нейкім, як бы гэта сказаць, з такім вось меркаваннем, што трэба паглядзець, як яны там у Еўропе гэта будуць успрымаць. Не, мне падаецца, ўжо даўно яны так не дзейнічаюць, ну а тут гэта становіцца для іх зразумелым, што нават
той момант, калі вайна скончыцца, калі яна праз нейкі час скончыцца, ніякага вяртання да таго мінулага статус-кво не будзе. Так што гэта можа толькі ў рэшце рэшт стаць дадатковай матывацыяй Расіі для больш радыкальных дзеянняў. І мы ж не ведаем, што будзе далей, якія рашэнні будзе прымаць Трамп. Ці будзе дзейнічаць гэтая дамова з еўразвязам, ці будуць амерыканскія санкцыі супраць, пра якія так доўга кажа Трамп. Усё пытанні пакуль адкрытыя, ну дынаміка відавочная, гэта дынаміка не на карысць паляпшэння стасункаў паміж Расіяй і Захадам. Можна было б, конечно, працягваць гэтую тэму, ну можа быць коротка, що ж таки, наколькі гэта пагадненне можа закранаць ці не закранаць Беларусь, тому что я гляжу, да прыкладу, ва ўкраінскім сегменце розных там аналітычных суполак і просто в сацыяльных сетках ідзе абмеркаванне, што гэта азначае для Украіны. Ну і да прыкладу, вось добры такі аналітык, мой даўні знаёмы Валерый Калныш піша: гэта узмацненне трансатлантычнага супрацоўніцтва. Я перакладаю з украінскай на беларускую, таму не можа быць, там запінаюся троху. Гэта палітычны сігнал еднасці ў супрацьдзеянні Расіі, а таксама патэнцыйная мажлівасць для Украіны стаць часткай новых лагістычных і вырабнічых ланцугоў. Угода можа даць старт супольным праграмам адбудовы энергетычнага партнёрства. Ну, то есть яны пралічваюць, якія могуць быць для іх там дрэнныя наступствы, бо будзе выцісняцца амерыканскімі украінскія тавары з Еўропы, там добрыя наступствы, а Беларусі ў гэтым сэнсе нейкім чынам гэта закране угода ці не? Ну, я тут пагажуся з гэтымі разважаннямі, але б я ўсё ж таки тут не перабольшваў. Мы маем справу з Дональдом Трампом. Вось, канешне, Дональд Трамп, ён апошнім часам трошки змяніўся, скажем так. Канешне, ягоныя заявы яны па-ранейшаму супярэчлівыя, ён змяняе свой погляд, але ўсё ж таки, я б так сказаў, Трамп ліпеньскі адрозніваецца ад, скажем, Трампа красавіцкага. Трамп красавіцкі альбо сакавіцкі быў таким куды больш хаатычным, і чым той Трамп, якога мы назіраем сёння. Але ўсё ж таки Трамп застаецца Трампом. То бок тут нешта пралічваць на гады наперад, я б асцярожна да гэтага ставіўся. Так, на дадзены момант у кароткатэрміновай перспектыве стасункі палепшыліся, гэта нават на персанальным узроўні, тыя ж размовы паміж фон дер Ляйен і Трампам выглядала куды лепш, і нават асабістыя стасункі у Трампа ёсць відавочныя цяжкасці, ну за рэдкім выключэннем, весці перамовы з жанчынамі палітыкамі. Напэўна, сярод жанчын палітыкаў, якія знаходзяць супольную агульную мову з Трампам, но я б вылучыў бы толькі прэм'ер-міністра Італіі, прэм'ер-міністрку Італіі, хаця яна хутчэй скажа прэм'ер-міністр Італіі Джорджа Мелоні. А вось з фон дер Ляйен там былі стасункі вельмі цяжкія, і цяжка было ввогуле дамагчыся сустрэчы з Трампам. І вось учора гэта выглядала так вельмі культурна, прыстойна, цывілізавана, нават, я б сказаў, у пэўнай ступені па-сяброўску. То бок, калі гэта ўсё захаваецца, дынаміка будзе такой, то, канешне, тут можна рабіць нейкія разлікі на будучыню, у тым ліку сыходзячы з украінскіх інтарэсаў. Што тычыцца Беларусі, Беларусь у гэтым сэнсе яна вельмі моцна прывязана да расійскай эканомікі. І яна і палітычна дзейнічае ў фарватары расійскай палітыкі. Так што у гэтай і гандаль з еўразвязам ён таксама абмежаваны праз санкцыі, гэта вядома. Акрамя таго, вось такога кшталту дамовы яны памяншаюць значэнне Беларусі як транзітнай дзяржавы. Бо ўсё ж такі значную ролю ў беларускай эканамічнай мадэлі, прынамсі да 22 году, адыгрываў гэты транзітны статус.
які ў Беларусі быў. Таксама транзіт энерганосьбітаў быў вельмі важным пытаннем. А зараз усё будзе куды цяжэй. Я думаю, што на перспектыву Лукашенко хацеў бы гандляваць з тымі ж еўрапейскімі краінамі прадукцыі беларускай нафтаперапрацоўчай прамысловасці. Ці атрымаецца нешта такое ў будучыні? Гэта ўсё зараз пад вялікім пытаннем, бо гэты разварот, ён не сёння пачаўся, але вось зараз еўрапейцы, прынамсі спадарня фон дер Ляйен, хоча прадэманстраваць, што гэты разварот мае такі ўжо неабратимы характар, што вяртання да таго, што было ў 22 годзе, не будзе. Ну і дарэчы, калі ўжо ўсё ж таки мы згадалі Беларусь, то тут я не магу не ўзгадаць прагноз Александра Лукашэнкі, які ён зрабіў напрыканцы мінулага году, разважаючы і пра нямецкія выбары, і пра перспектывы расійскіх энерганосьбітаў у Еўропе. Прагноз быў такі, што на чале Германіі з'явіцца той канцлер, які, прычым ён меў на ўвазе тыя выбары, якія адбыліся ў Германіі ў пачатку 25-го году, які зноў жа пашырыць супрацоўніцтва з Расіяй, гэты газ, які з Расіі ў Еўропу ішоў, будзе ісці і далей. Усё вярнецца да таго, як было гэта ў пэўныя часы. Ну, як мы бачым, нічога з гэтага не адбылося, а менавіта на чале Германіі сёння стаяць людзі, якія робяць усё, каб ўжо канчаткова сысці з гэтай расійскай энергетычнай іглы. Гэта цяжка, гэта безумоўна цяжкі працэс, калі ў Расіі кажуць, што нямецкая эканоміка цалкам была паспяховая толькі таму, што яна атрымлівала расійскія танныя энерганосьбіты, скажем так, дыпламатычна, гэта сур'ёзнае перабольшванне, але, канешне, гэтыя танныя энерганосьбіты, яны мелі пэўны ўплыў на паступальнае пазітыўнае развіццё нямецкай эканомікі. Без гэтых энерганосьбітаў не так лёгка, а тое, што будзе прыходзіць са Злучаных Штатаў, танным не будзе. Новыя умовы працы, новыя геапалітычныя рэальнасці, да іх трэба прызвычаіцца. Калі заключалася гэтае пагадненне, там развагі былі не пераважна эканамічнага характару. Для Трампа так, Трамп жадаў зрабіць з яго пункта найлепшае дасягнуць для Злучаных Штатаў у эканамічнай галіне. Там новыя кантракты, іншае. Для еўрапейцаў гэта ўсё ж такі іншая гісторыя. Тут гаворка ідзе не толькі пра эканамічнае выжыванне, тут ідзе пытанне пра бяспеку. Калі твоя бяспека не гарантавана, і калі цябе пагражае ўсё больш рэальная вайна, то тут не да гандлёвых войн і доўгіх дыскусій пра тарыфы. Ну вось давайте да тэмы бяспекі. Я не ведаю, наколькі інфармацыя это, відаць, ужо дайшла да Европы, але наколькі яна там ужо абмяркоўваецца і ці ёсць нейкі аналіз, але ваше меркаванне мне цікавае. Я наконт гэта шахеда, там ці не шахеда, нейкага беспілотніка, падобнага на яго, які заляцеў ізноўку з тэрыторыі Беларусі ў Літву, проляцеў над Вільняй, і там уже фактычна ледзь не ўсю Літву, можа на дадзены момант ужо ўсю Літву проляцеў, і за гэты час з ім нічога не зрабілі. Узнікае пытанне, вось якое задае наш глядач пад нікам Максім. Пераможны пролёт шахеда — гэта параза НАТО? Блок зусім не гатовы да вайны. 3 гады можна было б неякі падрыхтавацца. Так вось, пра што сведчыць і гэты залёт, і гэта тое, што ён ляціць і нічога з ім не робяць ці не могуць зрабіць, і роля Беларусі ў гэтай сітуацыі? Я б тут два моманты адзначу. Першае, гэта гісторыя тэхнічная. Думаю, што тыя, хто гэты шахед запусцілі, ім цікава паглядзець, як выглядае супрацьпаветраная абарона ў Літве. Якое там становішча, што там можна зрабіць. Цікава паглядзець на рэакцыю, бо ўсё ж такі гэта ж такая пралічаная гісторыя. Адна справа, каб ты запусціў там адзін, а можа, калі б там было 10-15, была б зусім іншая гісторыя. То бок гэта такі тэст. З аднаго боку яны тэсціруюць супрацьпаветраную абарону, першае,
Па-другое, яны хочуць паглядзець, якая будзе рэакцыя, у тым ліку міжнародная. Я думаю, што літоўская рэакцыя іх тут цікавіць не шмат. Ім важна зразумець, у якой ступені гэта можа мець міжнародны рэзананс. Хаця ізноў жа зараз час не вельмі такі удалы, каб гэта пратэсціраваць, бо зноў жа сёння я думаю, што гэта навіна, канешне, яна будзе ў еўрапейскіх выданнях, магчыма, ўжо ёсць, но яна не будзе, канешне, не будзе першай, далёка не будзе першай, бо зусім іншыя ёсць праблемы, крызісы, іншае. То бок паглядзець усё ж такі, а ці будзе нейкі рэзананс, цікава. Но калі яны будуць гэта рабіць у тым жа верасні, калі палітычная паўза скончыцца і за палітыкай будуць сачыць больш уважліва, то там уже рэакцыя будзе зусім іншая. То бок гэта першае. Другое, прапагандысцкая вайна. Прапагандысцкая вайна з мэтай прадэманстраваць перш за ўсё краінам Балтыі і ў гэтым выпадку Літве. Вось глядзіце, якія ў нас магчымасці, і глядзіце, якія ў нас планы, што калі трэба, мы ўсё, што нам патрэбна, зможам з вами дасягнуць. Якія будуць эфекты ў літоўскім грамадстве? Ну, я думаю, што ў літоўскім грамадстве будуць задавацца менавіта тыя пытанні, якія вы задалі. Чаму ён па-ранейшаму там лятае? Як так атрымалася, што ён увогуле патрапіў у літоўскую паветраную прастору? І што ён прасунуўся так далёка у літоўскай паветранай прасторы? Гэтыя пытанні таксама будуць, канешне. Ну і тыя людзі, якія ў краінах Балтыі жывуць, хаця там такіх настрояў куды менш, чым Еўропе, якія не вераць у тое, што магчымы там нейкія канфлікты, агрэсіі, іншыя, такіх людзей у краінах Балтыі сапраўды куды менш, чым у іншых частках Еўропы. Но я думаю, што нават у іх паступова знікнуць гэтыя пытанні. Ну і у рэчышчы прапагандысцкай вайны, я думаю, тым людзям, якія яго запусцілі, вельмі важна прадэманстраваць, як усё сур'ёзна, па прынцыпу вы глядзіце там, вось вы там разважаеце пра тое, што мы там вайну рыхтуем і іншае, а гэта ў любы момант можа сапраўды стаць вашай рэчаіснасцю. З вайной, як і за ўсімі трагедыямі, гэта ж так, адна справа пра гэта разважаць і тэарэтычныя там весці размовы, а іншая справа сапраўды апынуцца у такім становішчы. Я мяркую, што вось такіх акцыяў, не думаю, што я на кагосьці, дарэчы, не думаю, што хтосьці там у НАТО асабліва гэтаму здзівіўся, бо гэта ўсё тое, што мы зараз бачым, гэта аналітыкамі НАТО пралічаныя сцэнарыі прапагандысцкай вайны перад тымі вучэннямі, якія пачнуцца ў Беларусі у верасні. Тут будуць розныя заявы, мы яшчэ гэта пабачым, і расійскіх, і беларускіх афіцыйных асобаў, хутчэй за ўсё пераважна афіцыйных беларускіх, бо расійскі бок імкнецца зараз вось хутчэй паказаць, што гэтая справа, гэтыя вучэнні ў Беларусі, гэта лакальная гісторыя, да гэта ўвогуле да нас не мае аніякіх адносінаў, гэта беларускі бок. Галоўныя спікеры наконт гэтых вучэнняў, яны ж не ў Расіі сядзяць, а яны сядзяць у Беларусі, хаця відавочна, што фармат, модус гэтых вучэнняў, ён выпрацоўваецца не ў Мінску, а выпрацоўваецца ў Маскве. Так вось, вяртаючыся да таго, чаго чакаць, думаю, што такіх шахедаў хутчэй за ўсё будзе больш і больш, заяваў будзе больш і больш, сітуацыя на мяжы можа ў жніўні абвастрыцца у пэўнай ступені. Але ўсё ж таки пакуль у мяне няма адчуванняў, з аднаго боку, калі мы застанемся пры адчуваннях, то адчуванняў няма, гэта першае, а другое, калі мы паглядзім на факты, што ў нас ёсць, нейкі там прасоўванне войскаў, падрыхтоўка мяжы, пакуль не сведчыць нічога пра тое, што на верасень можа быць запланавана нейкая сур'ёзная военная аперацыя з тэрыторыі Беларусі супраць Літвы. Што тычыцца вось пытання, якое вы яшчэ задалі, роля Беларусі, думаю, што роля выканаўцы. Не больш тут нейкай самастойнасці я не бачу, і мне па шчырасці я не бачу, чаму Лукашенко быў бы зацікаўлены у гэтай эскалацыі. Напэўна, ніхто не жадае таго, каб гэтыя вучэнні прайшлі і скончыліся без сюрпрызаў, як Александр Лукашенко. У далейшым уцягванні Беларусі ў вайну, у пераносе баявых дзеянняў на тэрыторыю Беларусі і іншым, відавочна, Лукашенко ў гэтым не зацікаўлены.
Ну вось про незацікаўленасць і ўсё астатняе. Вот бачыце, вы не бачыце нейкіх таких пагрозаў, што можа у нешта там перарасці на мяжы там верасня ці яшчэ што-небудзь, а вось іншыя аглядальнікі, военные аналітыкі раптоўна убачылі пэўную пагрозу, і убачылі яны у словах старшыні марской калегіі і памочніка расійскага прэзідэнта Миколая Патрушева. Я цытую: раптоўна ні з таго ні з сяго заяўляе: любое военное пасягальніцтва на Калининградскую вобласць сустрэне імгненны і сакрушальны удар з прымяненнем усіх сіл і сродкаў, якія маюцца ў Расіі. Ну, я тут скарачаю, а там ажно да прымянення ядзернай зброі у межах дактрыны вайсковай, гэтак далей, гэтак далей. І яны ўбачылі, то есть коротко пракаментавалі военные аналітыкі гэта так: значит, Сувалскі коридор. Вось вам бачыцца ўсё-таки вяртанне да гэтай тэмы прарубання Сувалскага коридора ў словах Патрушева? Мы тут ізноў жа мы павінны глядзець, што гэта за людзі, якія гэта выказваюць. Патрушев гэта элемент прапагандысцкай вайны. Патрушев актыўна гэтым займаецца. Просто ягоная вага яна знізілася, калі ён раней у якасці дзяржсакратара бяспекі Савета бяспекі Расіі, калі не памыляюсь, такая была ў яго пасада, выказваўся як адзін з людзей асабліва набліжаных да Пуціна, а там былі розныя заявы ад яго, пачынаючы з пачатку 2020-х, і он же далежыць вось таких хардлайнераў у атачэнні Пуціна, нават у параўнанні з самім Пуціным, тое, што там шло, гэта мела адну вагу. Зараз усё ж таки хто такі Патрушев сёння? Я б гэта сфармуляваў так: гэта Медведев без тэлеграма. Вось, у Медведева есть тэлеграм, у якім ён выказваецца. Ну, Патрушев, ён, напэўна, яшчэ тэлеграм не асвоіў, а можа, пойдзе таксама шляхам Медведева. То бок, канешне, гэта патрапіць, таму што Патрушев і зараз пэўную пасаду займае, і ў мінуламу яго была яшчэ больш важная пасада, але гэта я разглядаю як выключна на дадзены момант выключна як элемент прапагандысцкай гульні. Вось, мэтай запугаць. Ну, у них пока асабліва не атрымліваецца. Ад Патрушева, як, дарэчы, ад Медведева, там шмат чаго сыходзіла гэтымі гадамі, і галоўным чынам гэта былі словы. Я б яшчэ хацеў падкрэсліць, усе гэтыя сцэнарыі, Сувалскі коридор і іншыя, іх жа выключаць нельга. Гэта трэба ўсё ўспрымаць усур'ёз, што гэта тэарэтычна магчыма, канешне, гэта тэарэтычна, безумоўна, магчыма. Но на дадзены момант, калі паглядзець там за рознымі ступенямі падрыхтоўкі, канцэнтрацыя войскаў і іншыя дадзеныя выведкі, мы нічога такога не бачым. Я думаю, што калі б у заходніх выведак была б хаця б нейкая фрагментарная інфармацыя пра тое, што вось нешта можа адбыцца, што яны там нешта рыхтуюць, гэта было б ужо даўно агучана. Мы ж ведаем, як гэта было падчас розных канфліктаў і розных войнаў у апошнім часам. Так што гэта пакуль з майго пункта гледжання словы. Я хотел бы яшчэ одну тему закрануть. Безумоўна, таксама гучная, клікабельная, вынеслі яе у заголовок до нашага стрыму. Гэта інфармацыя, якую агучылі кіберпартызаны по кейсу Мельнікавай. Па шчырасці, гэта такія, калі казаць конкретно по кейсу Мельнікавай, там нюансы, якія яны высветлілі, якія дадаюцца, якія, ну, не ведаю, што яны мяняюць, можа быть, там вам там, да прыкладу, ці іншым расследавальнікам лепш відаць, калі яны даведаліся, як по якім дакуменце, под якім фіктыўным прозвішчам ехаў на Шры-Ланку разам з Мельнікавай і ейным каханкам з КДБ яшчэ адзін агент КДБ, якіх суправаджаў, ці там былі супругі Андрэевы, якія ляцелі адным рэйсам і думалі, гэта ўсё адно, гэта КДБшнае кубло ці не, аказалася, што нібыта не. Не ведаю, наколькі гэта мае значэнне, можа быть, у вас ёсць сваё меркаванне, вы што-нибудь выкажаце, але мяне больш зацікавіла далейшае, што пісалі
кіберпартызаны ў сябе у сацыяльнай сетке. Ну, безумоўна, яны адзначылі, што справа Мельнікавай стала яўным доказам таго, што дыктатура актыўна задзейнічае супрацоўнікаў выведкі і контрвыведкі КДБ для працы па палітычных актывістах Беларусі, у тым ліку і за межамі. А далей яны пішуць: аднак нашыя магчымасці па выяўленню агентуры рэжыма таксама пастаянна ўзрастаюць. Толькі за апошнія некалькі месяцаў кіберы атрымалі новыя інструменты, дзякуючы якім мы цяпер можам больш эфектыўна і хутка выяўляць супрацоўнікаў КДБ, якія раней заставаліся ў цені, у тым ліку агентаў пад прыкрыццём. Ну і пішуць так пафасна троху: паляванне пачалося. Это такі новы ўзровень супрацьстаяння. Вот як вы ввогуле ўсю эту сітуацыю ацэньваеце? Ну, калі мы возьмем всю гэтую гісторыю з Мельнікавай, вось тыя падрабязнасці, якія ідуць, ну добра, мы побачылі яшчэ один аспект, яшчэ одну акалічнасць. У прынцыпе, гэта абсалютна лагічна. Гэта выглядае так, што гэта была досыць вялікая аперацыя і яшчэ ўсё яшчэ не скончана. Як мы бачым, аперацыя з боку камітэта дзяржаўнай бяспекі. Ну і канешне, калі яны арганізоўваюць вядуць такую аперацыю ў розных краінах, то вядома, там задзейнічаны не адзін, не два, там былі задзейнічаны вельмі сур'ёзныя рэсурсы. Мы бачым, што вось рэсурсы, якія задзейнічаны, былі вельмі сур'ёзныя. Што пакуль застаецца адкрытае пытанне, гэта лёс Мельнікавай. Мы нічога пра гэта не ведаем, а гэта, напэўна, самае важнае, бо гэта лёс чалавека. Пра гэта мы не ведаем у дадзены момант нічога. Вось. І пакуль застаецца незразумела, якая была мэта ўсёй гэтай гісторыі. Што там насамрэч адбылося? Ці гэта паспяховая аперацыя, ці не паспяховая аперацыя. У гэтай гісторыі пакуль куды больш пытанняў, чым адказаў. Калі мы параўнаем вось сённяшнюю сітуацыю з часамі халоднай вайны, калі таксама ўсё гэта было, там і спробы выкраданняў былі, і акцыі супраць дысідэнцкіх колаў, гэта ж ўсё вядомая гісторыя. Зараз мы жывем тэхнічна ў іншай рэальнасці. Вось ёсць, напрыклад, тыя ж кіберпартызаны, якія не належаць на нейкіх дзяржаўных устаноў, якія як бы таким незалежным актарам з'яўляюцца ў гэтай гісторыі, і гэта дазваляе, чым больш людзей задзейнічана з розных сторон, гэта дазваляе атрымліваць вось інфармацыю і імкнуцца паспрабаваць зразумець, што там у рэшце адбылося. Но пакуль там ізноў жа пытанняў куды больш, чым адказаў. Тое, што беларускія спецслужбы вельмі актыўна працуюць у дэмакратычных колах, ну гэта абсалютна не здзіўляе. Яны, напэўна, таксама перабольшваюць пагрозу, якая сыходзіць для рэжыма Лукашэнкі з гэтых колаў. Яны, напэўна, тут і помста адыгрывае важную ролю, но гэта ёсць і гэта будзе. Так што і таксама ідзе змаганне з аднаго боку, ідзе змаганне з іншага боку. Калі мы возьмем дзейнасць беларускіх спецслужбаў на тэрыторыі еўрапейскіх краінаў, канешне, гэта ніхто спакойна за гэтым не назірае, гэтаму таксама супрадзейнічаюць. Хто ўрэшце рэшт пераможа, той, хутчэй за ўсё, у каго больш рэсурсаў. У еўрапейцаў ёсць, канешне, свае рэсурсы, ну і у беларускага боку ёсць свае рэсурсы. Тут не трэба забывацца, што беларускія ўлады у сваёй дзейнасці вельмі актыўна абапіраюцца на рэсурсы і на магчымасці Расійскай Федэрацыі. І гэта для мяне насамрэч вельмі цікавае пытанне. І тут мы ведаем сапраўды не так шмат пакуль. Наколькі сапраўды гэтая падтрымка ідзе, прычым не толькі інфармацыйная падтрымка, магчыма, на агентурным узроўні і іншае. Я хотел бы на завершэнне нашай размовы яшчэ одну тэму коротко закрануць. Гэта выказванне часовага паверанага ў справах Беларусі у ЗША. Так вось, гэты лукашэнкаўскі дыпламат Павел Шыдлоўскі, каментуючы ўзаемаадносіны сённяшнія паміж Беларусю і ЗША, сказаў так:
Наш дыялог с амерыканскім бокам працягваецца. Неабходныя кантакты знойдзеныя і яны развіваюцца. Пасольства вядзе таксама дыялог с амерыканскімі грамадскімі арганізацыямі, гуманітарнай супольнасцю, экспертнай супольнасцю. То бок назіраецца пэўны інтарэс да Беларусі. Але дыпламатыя любіць цішыну, таму на дадзеным этапе больш сказаць нічога не магу. Ну, больш гэта значыцца, ён сказаў там, што пакуль ніякіх таких размоваў про обмен пасламі не ідзе. Але сам факт вось гэтага выказывання беларускага дыпламата, гэта как бы ну, праца на аўдыторыю, што маўляў, вот контакты развіваюцца, нас прымаюць, ці гэта сапраўды, як кажуць, лёд крануўся і пачаліся нейкія такія адлігі у адносінах. Ну, як дыпламат ён мусіць дэманстраваць нейкую працу, нейкую актыўнасць, і тыя заявы, якія ён зрабіў, ну яны ж зусім агульныя, там ніякай канкрэтыкі няма, і ў гэтых заявах ён сам паказвае, што пакуль ён нічога прадэманстраваць не можа. Думаю, што гэтае выказванне ў пэўным сэнсе з'яўляецца адказам на тыя разважанні, якія ў беларускіх дэмакратычных СМІ апошнім часам прысутнічаюць. Разважанні пра тое, што вось гэты этап перамоваў скончыўся, што на бліжэйшым часам нічога хутчэй за ўсё не будзе, што вось там магчыма гэта пастаўлена на паўзу, но гэта вядомы дыскурс. Я, дарэчы, і сам прытрымліваюсь такога пункта гледжання, што бліжэйшым часам хутчэй за ўсё нейкіх сур'ёзных прарываў не будзе. І маўчанне з боку афіцыйнага Мінску было фактычным прызнаннем таго, што гэта можа насамрэч быць так. Таму яны, напэўна, вырашылі паказаць, ну, што гэта не так, што ўсё зусім інакш, у них там пэўныя кантакты прысутнічаюць і іншае. Ну і зноў жа, тебе могуць быць кантакты, і, напэўна, там ёсць з кім паразмаўляць. Ну, гэта ж, у рэшце рэшт, не азначае, што будуць нейкія вынікі. Пакуль нейкіх вынікаў не бачна. І хутчэй за ўсё у бліжэйшым часам не будзе. Дарэчы, вот, можа быть, закрываючы амерыканскую тэму, тут ужо анансаваў пул першага, што будзе ў хуткім часе апублічанае інтэрв'ю Лукашенка, якое ён даў, як это пішуць, вядучаму мировому СМІ. Пры гэтым, анансуючы гэтае інтэрв'ю, яны па просьбе інтэрв'юера не называюць, што гэта за СМІ вядучая. Я, як журналіст, першы раз з такім сутыкаюся, што как бы я прыходжу браць у кагосьці інтэрв'ю і кажу, што вы можете казаць, што я браў, ну, што у вас бралі інтэрв'ю, но хто я такі, нікому толькі не кажыце, не дай Бог. Вот что гэта такое? Вы с таким сутыкаліся, пра што гэта можа сведчыць? Ну, гэта сапраўды выглядала так трошки дзіўна, бо у Лукашэнкі былі сапраўды інтэрв'ю сур'ёзным заходнім медыа. Там BBC, CNN, но яны ж заўсёды гэта падкрэслівалі, ім гэта было важна падкрэсліць, і яны не марнавалі час, так бы мовіць. А тут вось нейкія такія таемныя рэчы ідуць. Мне тут цяжка уявіць, што насамрэч там адбываецца, і з кім яны маглі паразмаўляць, ну, не ведаю. Просто мне, конечно, ёсць медыа, якія б з Лукашэнкам з задавальненнем бы паразмаўлялі, і якім было б цікава пачуць погляды Лукашэнкі менавіта як чалавека, набліжанага да Пуціна. Так што гэта можа быць, умоўна кажучы, і нейкае амерыканскае выданне. Напрыклад, не ведаю, хто там з Лукашэнкам яшчэ ніколі не размаўляў. Напрыклад, Fox News. Нешта такое магчыма, тэарэтычна. Но гэта ізноў жа на такім спекулятыўным узроўні. Ну, можа, не ведаю, хаця я нічога такого. Мне таксама гэта цяжка уявіць. Можа, там нейкі Такер Карлсон вырашыў там паразмаўляць з Лукашэнкам, хаця хутчэй за ўсё так і для Такера Карлсона Лукашенко гэта ўсё ж таки не той фармат. Я не думаю, што Лукашенко будзе таким уже цікавым для аўдыторыі Карлсона. Магчыма, там нейкія сапраўды тэхнічныя пытанні, што яны якая-небудзь кампанія, тэлебачання, які-небудзь канал зняў гэта інтэрв'ю з Лукашэнкам, і для сябе яшчэ яны не высветлілі, што з гэтым рабіць, у якім фармаце гэта выкарыстоўваць. Но тут жа справа такая, там жа знятыя
прынамсі пра тым анонсам, якія мы бачылі, там узняты гарачыя пытанні, і калі ты такое інтэрв'ю зняў і ты яго не выпускаеш і марнуеш час, яно можа просто састарэць і яно не будзе цікавым. Так што такая вельмі дзіўная гісторыя, но я думаю, што хутчэй за ўсё будзе так, як гэта з пулам першага часта бывае. Вельмі шмат гучных словаў, а потым усё будзе выглядаць досыць банальна. Можа ўвогуле атрымаем не нейкі там, я не ведаю, заходні канал, а можа нейкі расійскі. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову на сёння, але я раю ўсім подписываться як на телеграм-канал спадара Александра Фридмана, так і на YouTube канал Еўрарадыё, ставіць свае падабаечкі, націскайце на званочак і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і дзякуй вялікі спадар Александр, да сустрэчы, на наступным тыдні зноўку працягнем нашыя размовы. Жыве Беларусь. Жыве.